1989 год. Дэмакратычныя рэвалюцыі ва ўсходняй Еўропе, перабудова ў СССР, у Беларусі створаны Беларускі народны фронт. Заяўлена пра намер аднавіць сімволіку БНР, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. У Менску упершыню прыязджае з Амерыкі нашчадак айцоў-заснавальнікаў БНР, легендарных братоў Луцкевічаў Богдан Андрусышин. Беларусь открывае для сябе яго талент. Мы запрашаем на сцену нашего гостя Данчика. Тут Алена Радкевіч, прывітанне. Мы працягваем серыю гутарак з Данчыкам, амерыканскім беларусам, культавым спеваком для Беларусі 90-х. Мама была вельмі незадаволена, што баба Міля гаворыць з дзецьмі па-расейску. Ну, яна па-беларуску не ўмела. Родная сестра Луцкевічаў. Колькі сям'я пацярпела праз Івана Антона, рэвалюцыю захацелі. Я з лялькамі гуляў, таму што я быў гей-бой. Я часта думаў, як мае бацькі рэагавалі. Данчык, мінулым разам мы гаварылі пра мову дзяцінства ў тваёй сям'і, дзе бацька быў украінец, а маці беларуска. Так, першыя гады больш па-украінску мы ўсе гаварылі паміж сабою, а тады мама прынцыпова сказала так, я цяпер толькі па-беларуску буду гаварыць. Это вельмі цяжка было перайсці, але тады перайшоў. Некалькі кварталаў ад нас жыла мая бабка і мая прабабка. І прабабка гаварыла толькі па-расейску. Это сестра Івана Антона Луцкевіча, баба Міля, а бабця гаварыла толькі па-беларуску. А тады найлепшыя сябры бацькоў, якія былі джанітары будынка, у якім мы жылі, былі палякі. Што такое джанітары? Даглядалі дом. Так што я ўсе гэтыя славянскія мовы чуў. А навол той дом, дзе я рос, на St. Mark's Place, на кожным паверсе была сям'я нейкай іншай нацыянальнасці. На другім паверсе былі італьянцы. Там на пятым была Эма, немка. Тады былі яшчэ украінцы на шостым паверсе. Былі палякі. Я кажу, усе нацыянальнасці былі. Это так, як бы гэтая melting pot, што тады была Амерыка, і ўсе прыязджалі імігранты з усіх краін і мусілі жыць все разам. Вельмі добра жылі ўсе. І калі мне было 6 гадоў, мы перабраліся. Бабця там засталася з бабай Міляй. А што раптам мама твая ў адзін дзень вырашыла? Ўсё, толькі па-беларуску буду гаварыць. Што здарылася? Можа, хацела ўжо менш тату дагаджаць пасля пэўнага перыяду. Колькі гэта табе было гадоў? Я думаю, якіх, можа, 12. Так што гэта было трошкі дзіўна перайсці. Але тады, пасколькі яна была такая ўпартая, я мог адказваць, колькі хацеў па-украінску. Кажу, гэта мне незручна, незвычна, штучна. Яна, пакуль я не перайшоў, яна не... Пакуль ты не адкажаш па-беларуску, яна проста з табой не працягвала гутарку? Ну, проста неяк дасягла свайго. Вось архіўны запіс. Гаворыць Юлія Андрусішна. Данчык вельмі любіў сваю прабабцу і бабцю. Ну, прабабця ж была родная сестра Антона Івана Луцкевічаў, а мама моя, ну, ейная дачка, ну, племянніца Луцкевічаў. Ну, і вось так, гэта наш род па беларускай старане. Мы з сабою кожны дзень, кожны час Беларусь. Гэта жывы запіс 1989 году з твайго канцэрту ў Беларусі, куды вы прыехалі тады разам з маці Юліяй Андрусішынай. Ні чужыя варожыя сілы, толькі ты нас вядзеш да зары. Значыць, у адзін цудоўны дзень твая мама перастала гаварыць з табой па-украінску і дамаглася, каб і ты перайшоў з ёй на беларускую мову. Мне было фактычна розніцы не было з бабцяй, гаварыў. Бабця ўвесь час была побач. З баба Міляй мусіў неяк па-расейску. Я яшчэ зусім малы быў, я нават не вельмі адчуваў гэта, што баба Міля гаворыць па-расейску, але памятаю, што мама была вельмі незадаволеная гэтым. Ну, яна па-беларуску не ўмела. Цікава, правда? Родная сестра Луцкевічаў.
Чакаю, толькі нагадаю, калі можа хто не ведае альбо не памятае, што браты Іван і Антон Луцкевічы гэта таксама легенда беларускай гісторыі і беларускія культурныя і палітычныя дзеячы пачатку 20-го стагоддзя, і яны стаялі ля вытокаў абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. І вось іх родная сястра Эмілія якраз ёсць тая самая твая прабабуля, якую ты называеш баба Міля. Так, я вельмі шмат з ёй часу быў, бо бабця працавала, і я з ёй, яна ўжо не выходзіла. І памятаю, яна толькі мне казала, што тут не ведаю, наколькі это лоўка гаварыць, но яна казала, што колькі сям'я пацярпела праз Івана і Антона, рэвалюцыю захацелі, нешта такое. І што моя мама так переживала, і все. Это баба Міліная мама. Ясна, і маці Антона і Івана. Так. Яна была на 5 гадоў малодшая ад іх, так, там на 3, на 5. Яна з імі не блізкая была з братамі са сваімі? Та была блізкая, была. Але ідэалагічна яны так стаялі на розных палюсах? Ну, відаць, там было нешта такое, што жанчыны не ўдзельнічалі наогул, але нічога не было ніякай схізму ў гэтай сям'і, толькі што было даволі дзіўна, што баба Міля не гаварыла па-беларуску. А тут ейная дачка і ейныя унучкі і праўнукі па-расейску не гавораць. А як яны гаварылі з маці са сваёй? Значыць, баба Міля да іх па-расейску, а яны з ёй па-беларуску? Так. І баба Міля мяне вчыла, нават памятаю, чыжик, где ты был? І мама просто буралась. Не столькі, што там это не зусім прилічна, а таму, што па-расейску. Яна мяне вучыла французскую мову, яна па-французску гаварыла, і яе такі былі жахлівым нейкім артрытам спаралізаваныя рукі. Але ў маладосці яна на піяніна вельмі добра грала. І нават з гэтымі, у нас тады пазней піяніна было, і нават з гэтымі рукамі, ёсць нават здымка, яна ўжо за 80 гадоў і грае. Такімі знявечанымі рукамі, так? Яна была надзвычайна добрая. Ну, можа, кожны праўнук скажа это пра сваю прабабку ці пра бабку, але вось это былі зерні ў маёй сям'і. А скажы, калі ласка, ўсё ж мне цікавы гэты момант пераходу ўжо тваёй бабці, не пра бабці Мілі, а тваёй бабці пераходу на беларускую мову. Якім узросце яна перайшла на беларускую мову і ўжо з маці стала гаварыць? Моя бабця, калі яна перайшла, хіба яна перайшла падчас нямецкай акупацыі? Я так думаю. Тады, як кажуць, што немцы сказалі, і цэлы Менск раптам загаварыў па-беларуску, а то ўсё не умелі. Нешта такое было. Ці дазвол быў, тады бабця была ўжо з Яўгенам Кахановскім, з Калубовічам. А што яна рабіла падчас акупацыі ў Менску? Яна працавала ў самапомачы, ў гуманітарнай арганізацыі, якая дапамагала людзям падчас акупацыі. А ён, так як я ведаю, ён быў ці не міністрам культуры падчас этой нямецкай акупацыі. Быў сябрам Беларускай цэнтральнай рады ў часе акупацыі, а потым ужо на эміграцыі некаторы час узначальваў урад БНР. Ён быў вельмі патрыёт беларускі. І, відаць, там была мова беларуская. Так што я думаю, што падчас нямецкай акупацыі яны ўсе перайшлі на беларуску. Ціха раз трывожила думкаю бяссонніцай, вечна неспакойная. 1944. Беларускі нацыянальны актыў пад нямецкай акупацыі спрабаваў працягваць культурніцкае будаўніцтва, што да мовы, школьніцтва, дапамогі пацярпелым. Беларуская самапомач дзейнічала як чырвоны крыж, але вяртанне савецкай улады азначала для іх кляймо калабарантаў і расстрэл. І ў 44-м, значыць, уся сям'я, гэта значыць уже твая прабабця, бабця з мужам, з дачкой. 2 дочкі, у бабці яшчэ моя цётка, маміная малодшая сестра, і Калубовіч, і Калубовіча маці, і Калубовіча племянніца. Так гэта была вельмі такая вялікая сям'я. Па гэтых цягніках выехалі. Апошняя магчымасць была з Менску выехаць, бо яны ведалі, што калі яны застануцца, што ім будзе канец. І так баба Міля адсядзела там у Владзівастоку ў турме,
Это, відаць, у канцы 30-х. І бабціная сестра таксама высланая ў Мурманск. Гэта ўсё неяк было таксама звязана з Луцкевічамі. Так што, я думаю, баба Міля таксама пра гэта гаварыла, што колькі пацярпелі і яны самі, і яшчэ ўсе ў сям'і. Сапраўды. Так яны ехалі гэтым цягніком апошнім, які выязджаў. Памятаю, мама расказвала вельмі цікавы такі эпізод, што яны апынуліся неяк. Моя мама, ейная сестра малодшая, на 6 гадоў малодшая, ёй тады было, маме было 12, ёй было 6. І Кінуся, гэтая маміная малодшая сестра, не захацела ў вагон лезці. А тут вагон гэты апошні ўжо ідзе, і яна захацела, што яна не пойдзе, там поўна людзей, там незручна. І яны маглі так астацца. І ўсё ж запхнулі ўжо ў гэты вагон. Запхнулі неяк. А Кінуся, гэта якое імя? А Кінуся это выдуманае імя, ласкавае. А ад якога? Элеонора. Это баба Міля яе назвала так. А ты як называешь? Так Кінуся. Мы ўсе, вот это цікава, што ў нашай сям'і і мама казала, ніколі не называла сваіх дзядзьку, дзядзя той ці баба тое, а заўсёды першых імях. Я таксама ніколі. Грыц, Ліда, Кінуся і ўсе на ты. Это збліжае. А скажи, калі ласка, а як атрымалася у вас са старэйшым братам розніца ў колькі гадоў? 3. 3 гады. Як атрымалася, што ён амаль не гаворыць па-беларуску, а ты малодшы аказаўся такім беларускамоўным? Мы проста абсалютна іншыя былі. Мы нават знешне не падобныя. Ён быў чорныя валасы, чорныя вочы, у мяне сінія вочы, шатан. І абсалютна іншыя былі зацікаўленасці. Ён быў заўсёды ганы, пісталеты, бейсбол, зброя, FBI, Marines, вот такое. А я абсолютно, у мяне былі зацікаўленні. Я з лялькамі гуляў, Гуляў з лялькамі? Так. Я часта думаў, як мае бацькі рэагавалі на гэта дзіўна хлопчыка, які сказаў, не, я не хочу это, я хочу Барбі. І куплялі рэальна табе Барбі? Купляли. Да якога веку ты гуляўся з лялькамі? Хіба, я не ведаю, да 10 ці што? Тыя, якія, можа, слухаюць, маюць сваіх дзяцей, хлопчыкаў. І, бачыш, ягоныя бацькі дазвалялі, каб гуляў з лялькамі, і дагуляўся да гейства. Я думаю, што гэта якраз наадварот. Я не стаў геем, таму што я гуляў з лялькамі, а таму што я быў гей, і таму мне гэта было больш цікава з лялькамі, таму што я быў гей-бой. І гэта that's what we like, тое, што мы любім, з чым гуляць. Это родзішся такім. І ты тады выяўляеш гэтую сваю арыентацыю, якая пэўна, што не ў сексуальных адносінах, але ў гэтых пабочных розных, там, што тебе цікаві. Прыхільнасцях, чаму, я не ведаю, чаму мы ўсе проста млеем за Broadway musicals. Проста, каб не хваляваліся. А мае бацькі, дарэчы, якраз, я кажу, а вы нічога не падазравалі, не думалі там, што чым... Ну, думалі, але мы не хацелі, каб ты з комплексамі нейкімі рос, што табе не можна. Калі ты хочаш, ну так бяры. А што ты думаеш, што калі б яны тебе забіралі гэтыя цацкі, машынкі куплялі? Я думаю, што я быў бы вельмі незадаволены. І быў бы стресс, і я бы думаў, што нешта прыдушваецца. А і так, это іншая тэма. Так, гэтай тэме мы прысвяцім іншы падкаст, асобна. Гэта ёсць частка тое, што мы называем клазет. Гэта ёсць шафа, у якую засоўвала грамадства геяў, дзе няма святла, дзе няма кісларода, і сядзі там. Будь які хочаш, але сядзі там і не гавары нічога, пра што ты ёсць. Так што я думаю, што мае бацькі вельмі разумна да гэта ставіліся. Яшчэ вернемся да лялек потым, але ўсё ж, ну добра, вы з братам розныя, я разумею, але ў сям'і гаворыць адзін бацька па-ўкраінску, другі па-беларуску, і яны так гаварылі да брата, да Юркі, так? Хто па-ўкраінску, хто па-беларуску, а ён ім адказваў па-ангельску. Так, ён быў такі rebellious, такі, праблематычны, заўсёды быў. Ён, калі я быў
першым у школе, ён быў чуць не астатнім. Усё вельмі супрацьлеглае было. І мы ніколі не сябравалі, мы ніколі з дзяцінства, хіба што вот это, як вельмі маленькія ёсць здымкі, там ён там мяне абдымае, так? Але цэлае жыццё мы амаль не бачымся. Ласкавым сонечны ранак, аб такім заўсёды мы марым. Мы сустрэліся нечакана, мне па сэрцы позірк ударыў. Кожны з нас прайшоў міма мучкі, быццам хто... Мы яшчэ працягнем гутаркі з Данчыкам, як беларусы рабіліся амерыканцамі. Слухайце наш наступны падкаст. Мы яшчэ сустрэнемся з вамі, нікуды не дзенемся, нікуды не дзенемся ад сустрэчы новай мы самі. Мы яшчэ сустрэнемся, мы яшчэ сустрэнемся, мы яшчэ сустрэнемся з вамі. Часта нас знаходзіць каханне там, дзе мы яго не чакаем. Ты прыходзіць раптам спатканне, свой шчаслівы лёс сустракаем. У натоўпе шумна і цесна, неба сінь бліскала над намі. Ты сказала мне ў сэрцы песня, мы яшчэ сустрэнемся з вамі, нікуды не дзенемся, нікуды не дзенемся ад сустрэчы новай.